Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця прагназуе зніжэнне валавага ўнутранага прадукту ў Беларусі і чарговую дэвальвацыю беларускага рубля. Паводле іншых прагнозаў узрост будзе, але найменшым сярод усіх нашых суседзяў. Пад пагрозай дэфолту ў першую чаргу IT-сектар, які апошнія гады дапінгаваў беларускую эканоміку. Як на сітуацыю паўплываюць эканамічныя санкцыі захаду? Ці ёсць у Лукашэнкі план паляпшэння становішча ў эканоміцы? А можа ён ёсць у камандаў Светланы Ціхановскай ды Паўла Латушкі? Высвятляла Наста Ільіна. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця прагназуе спад валавага ўнутранага прадукту сёлета ажно на 3,5%. Эксперты звяртаюць увагу на пагаршэнне бізнес-клімату ў Беларусі праз масавыя пратэсты пасля выбараў летась. У нас знішчаны давер да права, і тое, што было мадэллю савога дзяржплан, сёння ператварылася ў мадэль амонаэканомікі. Амонаэканоміка – гэта толькі адзіны шлях да паўночнай Карэі, да травы, да каранёў, гэта не шлях сучаснай еўрапейскай дзяржавы. Еўрапейскі банк бачыць у гэтым пагрозу для беларускага IT-сектара, які заставаўся галоўным рухавіком эканамічнага росту ў першай палове 2020 года. Толькі IT-сектар кампенсаваў сітуацыю гаспадарцы, якая не датрымлівала ад перапрацоўчай прамысловасці праз пандэмію. Скарацілася ўжыванне, па-першае, тых беларускіх карысных выкапняў, такіх як калійныя ўгнаенні. Знізіліся кошты на гэтую прадукцыю, на паліва, на калійныя ўгнаенні, і таму, безумоўна, гэта адразу адлюстравалася ў падзенні ВВП. Паводле афіцыйных звестак Нацыянальнага статыстычнага камітэту Рэспублікі Беларусь, валавы ўнутраны прадукт летась зменшыўся на 0,9%. Летась у красавіку Еўразійскі банк развіцця прагназаваў спад на 3,3%. Міжнародны валютны фонд у кастрычніку ў сваім прагнозе назваў лічбу 3%. Паводле прагнозаў на 2021 год рост ВУП Беларусі ў параўнанні з усімі суседнімі краінамі выглядае найменшым. Паводле МВФ ён складзе 2,2%. Прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўченка напрыканцы мінулага году падаваў куды больш сціплыя прагнозы росту ВУП на ўзроўні 1,9%. Чаму летась беларускі ВУП прасеў, і ці гэтай праблемы звязаны толькі з пандэміяй і палітычным крызісам? Адсутнасць інвестыцый. Ну, пагадзіцеся, наўрад ці хто з тых, хто сам сябе паважае, з прадпрымальнікаў, пагодзіцца укладваць грошы ў краіну, у якой няма ні судовай сістэмы, ні праваахоўнай сістэмы, а ёсць толькі нейкія карнікі. Па-другое, эканоміка Беларусі вельмі завязана на Расію, а супраць Расіі, вы ведаеце, зараз таксама санкцыі. Што цікава, Роман Галоўченка пасаду прэм'ера займае крыху больш за паўгода, а пры ім рубель патаннеў на 5,7%, інфляцыя плюс 7,2%, а дзяржаўны доўг вырас ажно на 8%. Золатавалютныя рэзервы краіны мінус 1,4 мільярда долараў, плюс дэпазітаў беларусы знялі 4,5 мільярда рублёў. Тут яшчэ ёсць адна акалічнасць. Банкі ж не маюць уласныя грошы, яны карыстаюцца грошамі прадпрыемстваў і людзей. І калі людзі баяцца несці свае грошы ў банкі, то банкі павінны падвышаць адсоткі па ўкладах, па дэпазітах. А калі яны павышаюць стаўкі па дэпазітах, то яны павінны, проста вымушаны, паднімаць стаўкі па крэдыт. У такой сітуацыі могуць дапамагчы замежныя крэдыты, але ж тая Расія праз санкцыі асабліва не мае магчымасці працягваць дэмпінгаваць беларускую эканоміку проста так. Тое, што беларусы стануць бяднейшымі, гэта факт. Гэта на 99% так будзе, калі Расія там не дасць яшчэ 5 мільярдаў даляраў крэдытаў, альбо калі не будзе нейкая інвестыцыйная лінія ад Кітая, і не думаю, што гэта будзе. Інвестыцыйны патэнцыял Беларусі ўнутры краіны, ён вельмі скукожаны, інвестараў выганяюць, прадпрымальнікаў душаць, людзей таксама ў 2020 годзе пры заробках, узросце номінальных заробкаў на 13%, выдатнасць працы упала.
Гэта ёсць тот феномен зря платы, якім казаў нават і Лукашенко, але зноў гэта пярэчыць фундаментальным эканамічным законам, і вось за гэты такі хайп палітычны 2020 года трэба будзе заплаціць менавіта ў 2021 годзе. Тым часам Еўразвяз працягвае разглядаць чарговыя варыянты пакетаў санкцый супраць рэжыму ад статус-кво да поўнага замарожвання адносінаў з Беларуссю. Ці спрацуюць? Санкцыі супраць беларускіх вытворцаў як карэнтных асобаў не тычацца львінай долі таго, чым гандлюе, на чым зарабляе Беларусь. Так што санкцыі зноў з'яўляюцца больш псіхалагічнай, палітычнай вось такой з'явай, і на нафту, на вось суравіну, на угнаенні яны не аказваюць ніякога ўплыву. Наяўнасць заходніх санкцыяў, лічаць эксперты, рэжым скарыстае на сваю карысць. Будзе тлумачыць выбарніку, чаму падаюць пенсіі, заробкі, чаму няма інвестыцыяў. У такім выпадку варта было пачуць уцямны не толькі палітычны, але і эканамічны план змену ад штабу Ціханаўскай і нацыянальнага антыкрызіснага кіравання Латушкі. Сур'ёзных дакументаў, праграмаў ад Латушкі, ад Ціханаўскай я не бачыў, таму гэта зноў застаецца вялікай вялікім знакам запытання. І таму тут казаць, што я ведаю, што павінны мы рабіць, але ці яны з гэтым пагаджаюцца, я не ведаю. Таму вось гэта, я думаю, адна з такіх значных хібаў, што ёсць канцэнтрацыя на чым заўгодна, акрамя таго, што каб людзі ведалі, чаго спадзявацца ад новага ўраду, новага прэзідэнта, рэформаў і дэмакратыі. Тым больш, што праз перыяд трансфармацыі прайшло шмат краінаў. Акурат Беларусь магла б скарыстацца іх досведам ці прынамсі не паўтараць некаторых памылак. Як, да прыкладу, узяць матрыцу Міжнароднага валютнага фонду і пачаць яе выкарыстоўваць. Але пакуль без рэформаў. А з бліжэйшых прагнозаў з Беларусі будзе працягвацца не толькі ўцёкі мазгоў, але і працоўных рук і капіталу.